Апошні матч серыі «Металлург-Віцебск» прайшоў у Жлобіне. Гаспадары выйшлі на лёд у выдатным настроі. Яго нават не сапсавала шайба суперніка. Падначаленыя Дмітрыя Саяпіна былі настроены завяршыць супрацьстаянне перад хатнімі трыбунамі і зрабілі гэта. Спачатку Тукач зраўняў лічбы на табло, а пасля Валчанкоў і Ускоў развілі поспех. 3-1 у матчы, 4-2 у серыі. «Металлург» выйшаў у паўфінал экстралігі ў 5-ы раз за 6 апошніх сезонаў. Тым часам Гомель свой лёс будзе вырашаць у 7-м паядынку. Рысям таксама заставаўся адзін крок да квартэту мацнейшых. Аднак Шахцёр не дазволіў аформіць перамогу. Гарнякі ўдарна стартавалі, 3 шайбы за 5 хвілін. Гомель, нягледзячы на такую перавагу, здолеў адыграцца. Здавалася, перавярнулі гульню, але Шахцёр зноў выйшаў наперад. Пад занавес сустрэчы рысі прапусцілі зноў. Паражэнне з лікам 3-5. Вырашальны матч адбудзецца заўтра ў Салігорску.